Адукацыйная праграма «Ліцэй». Добрый дзень, шановныя радыёслухачы. Добрый дзень, мае шановныя радыёстудэнты або студэнты-ліцэісты. Я з нецярплівасцю чакаў, прызнаюся шчыра, сённяшнюю сустрэчу, таму што тут калегам ужо сказаў, што з нецярплівасцю чакаў я толькі па адной простай прычыне. Калі дзесятак гадоў назад пісалася кніжка «Веснавыя святы», і калі гэтыя святы шэрагам ішлі адно за адным, то, можа быць, у нечым я не бачыў прыгажосць кожнага з гэтых святаў, хаця імкнуўся, так сказаць, падыход быў такі, што адно свята, другое і трэцяе, яны павінны абавязкова былі пераплецены паміж сабой. І я паказваю эту пераплеценасць, і сёння буду пра гэта расказваць. Але тое, што адбылося за гэты тыдзень з мінулай нашай сустрэчы, я шчыра прызнаюся, што яшчэ раз закахаўся ў свята Масленіцу. І мне трошачкі было не па сабе, і сёння неяк нейкавата ад таго, што тое, што мы называем масленіцай ў гарадскім асяроддзі, як падказалі дзяўчаты, слова забаўка, гульня, то я думаю, што яно насамрэч ніякага дачынення да сапраўднай масленицы не мае, або калі мае, то толькі ў кантэксце гэтых відовішчаў, гульняў, да, як, скажам, недзе тыя 10%, якія складалі пазарытуальны кантэкст. На мінулай сустрэчы мы гаварылі пра тое, што масленіца звязвала паміж сабой два важныя адрэзкі часу. Зімовы месаед, калі святкаваліся вяселлі, і масленіца з'яўлялася з другого боку пераходам у вялікі пост, перадвелікодны пост. Вот у гэтым яе спецыфіка і ў гэтым разуменне нейкіх сакральных аспектаў і яе, самае галоўнае, ідэалогіі. І поэтому, паглядзіце, закончыліся вяселлі, закончыўся зімовы месаед. Жанчыны, мне не зусім, так сказаць, гожа прамаўляць гэтае слово, але, магчыма, жанчыны не пакрыўдзяцца на мяне за гэта слово. Жанчыны, якія знаходзіліся ў рэпрадуктыўным, самым такім генератыўным узросце, дзе-то нараджэння, рабілі абход вёскі, заходзілі ў тыя сем'і, у якіх маладыя людзі стварылі сям'ю і ўзялі на сябе адказнасць працягваць свой род. З другого боку, ад іх даставалася тым хлопцам-пераросткам, якія не хацелі ствараць сям'ю, і тым дзяўчатам, якія таксама, або, можа быць, так сказаць, адмаўлялі гасцям, сватам адзін год, другі год, і ўрэшце рэшт трапілі, так сказаць, у тую зону, якая пагражае небяспекай не стварыць сям'ю зусім. Вот гэты момант гасцяванняў, узаемных гасцяванняў. Я б, калі б можна было, калі б мяне запыталіся, што такое масленіца, адным словам паставіць знак роўнасці і даць вызначэнне, я б сказаў, родавыя гасцяванні. Это все было за десяткі кіламетраў. Людзі прыязджалі з розных вёсак адзін да аднаго ў госці, і это колазварот, абуджэнне, што называецца перад вясной, яно было характэрна для масленіцы. Цяпер мы дамаўляліся з вами, што ў нас будзе 7 вектараў, па якіх мы пройдзем акуратненька, будзем, так сказаць, все зводзіць адно да аднаго. Цяпер я б хацеў бы расказаць пра, магчыма, самае шыкоўнае, самае сакральнае відовішча масленіцы, і вельмі часта шкадую пра тое, што гэтая з'ява цалкам вылецела з нашага жыцця. Я зараз раскажу пра яе, і многія зразумеюць, і хацелася спадзявацца, што падтрымаюць мяне. Гасцяванні жанчыны дзетароднага ўзросту на першым плане. Услед за імі на наступны дзень выконваўся абрад, які не мае сабе роўні. Я лічу, па сакральным, па эмацыянальным і па сацыяльным статусе мне вельмі цяжка знайсці што-небудзь падобнае да гэтага. Раніцай, маецца на ўвазе, ўжо закончыліся, так сказаць, ранішнія справы, людзі паснедалі, пачыналіся новыя гасцяванні. І у гэты дзень было нешта выключнае. Бабка-павітуха, бабка-папарэзніца, тая, якая прыняла на свае залатыя рукі не адно і не адзін нават дзесятак нованароджаных,
у гэты дзень станавілася багіняй берагіняй. Яна апарналася ў самае прыгожае абрадавае адзенне і распачынала абход багіні ўсёй вёскі. Пачынаючы ад свайго дома, ад сваёй хаты, яна ішла па вуліцы і заходзіла ў кожную хату, у тую кожную хату, у якой яна прыняла на рукі нованароджанае дзіця. У адной, у другой, у трэцяй, у пятай, у дзесятай і так далей. І вот яна ішла, заходзіла, віншавала тых дзетак, а гэтым дзеткам магло быць ужо і па 5, і па 50 гадоў, у залежнасці ад, так сказаць, узросту бабулі, да? І яна віншавала тых, каго некалі прыняла на рукі. Безумоўна, у сям'і імкнуліся пачаставаць хоць нечым гэтую багіню. Канешне, гасцяванне было кароткім, самае галоўнае была падзяка, людзі цалаваліся адзін з адным, недзе пралівалі слязу, недзе ўзгадвалі той самы момант родаў, або нейкія незвычайныя сітуацыі з іх жыцця, калі яна, як знахарка, дапамагала, так сказаць, мала дзе, нехта спужаўся, нехта сурочылі, зглазілі, яна прыходзіла лячыць і дапамагала, так сказаць, пастаянна па сваім жыцці. Перамовіліся, перакінуліся кароткім словам, бабуля брала свайго хлопца або дзяўчыну, свайго мелася на ўвазе таго, каго яна бабіла, у народзе такое шыкоўнае слово выкарыстоўваецца, і яны выходзілі на вуліцу. Затым ужо ўдваіх яны рушылі далей, падыходзілі да наступнай хаты, у якой зноў-такі быў чалавек, малады чалавек, якога яна прымала на свае рукі. І зноў кароткае гасцяванне, і зноў падзяка, і зноў слязіна, і так далей. І яны ішлі ўздоўж вуліцы, бабуля заходзіла ў кожную хату, а гурт людзей вакол яе, як і вакол багіні, так сказаць, уже коламі, уже звенела вуліца, уже напаўнялася. І што гэта было такое? Вясна абуджэння, сімвал. Ці гэта было сапраўды тое, што багіня спусцілася з нябёсаў, а людзі нічого падобнага не бачылі, і таму яны все сышліся ў гэты час на вуліцы і радаваліся, здзіўляліся. Эмоцый было зашмат. А бабуля спавольна рушыла па вуліцы далей і далей. Прайшла па адным баку вуліцы, затым па другім баку вуліцы, а колькасць людзей, якія вакол яе ладзілі карагод, все больш павялічвалася і павялічвалася. І так яны паступова даходзілі да канца вёскі, а там ужо былі загадзя падрэдахтаваныя або вялікія санкі, на якім дзеці каталіся з гор, або ўвогуле вялікія сані, у якія ўпрагалі коней. І што адбывалася далей? Гэтая багіня, як царыца, восседала, садзілася на гэты вазок, а тыя хлопцы і дзяўчаты, якіх яна прыняла на свае рукі, даруйце, упрагаліся, то есть бралі за аглоблі і везлі бабулю па ўсёй вёсцы. Стоп, але гэта яшчэ не ўсё. Санкі павольна, па-царскі, па-каралеўскі рушылі па вуліцы, а ў гэты час з кожнай хаты, з якой выйшаў хлопец і дзяўчына, так сказаць, правесці бабулю, выходзілі родныя бацькі, выходзілі старэйшы, выходзілі моладзь, то есть вся вёска стаяла на гэтай вуліцы, і людзі пляскалі ў ладкі, людзі спявалі велічальныя песні, людзі радаваліся і дзяліліся вот этой шчаслівай энергіяй. Вот цяжка ўявіць сёння, конечно, такое відовішча ў горадзе, але вельмі б хацелася, каб такое хоць фрагментарна прысутнічала ў нашым жыцці. І вось бабулю везлі да канца вёскі, затым вярталіся і абавязкова спыняліся, як вы думаеце, дзе? Безумоўна, каля крамы вясковай. Хлопцы заходзілі, дзяўчаты ў краму, куплялі нейкія пачастункі, салодкія, тое-сёе. Не было гарэлкі, тое, да чаго сёння зводзіцца наша жыццё. Не было. Было зусім іншае. А потым, безумоўна, загадзя моладзь все да ўсяго ж рыхтаваліся, ведалі, што будзе, і так як на віцебшыне гульня жаніцьба цярэшкі, або як сённяшняе вяселле ў суседзяў заўсёды прасілі хату для танцу, там і так дамоўленасць была, гаспадарам заплацілі сёе-тое, угаварылі, і вот там ладзіўся шыкоўны стол. Што пачыналася там, это, безумоўна, так сказаць, ёсць вялікая тайна беларускіх застолляў, беларускіх гасцяванняў.
Чаму я шкадую пра тое, што у нашым жыцці сёння няма хаця б фрагмента таго, пра што я зараз расказаў? Да па той простай прычыне, што, дзякуй Богу, дзеткі нараджаюцца. Іду я па Каменнай горцы паміж двух дзіцячых садоў. Вот зараз, сёння цёплы, так сказать, сонечны дзень. Всё гудзе. Всё гудзіць. А тут маладыя жанчыны ходзяць з каляскамі. І я сам сабе думаю, а чаму? А чаму б на пачатку весны, у першы дзень сакавіка, можа быць, красавіка, так сказать, неважна, абраць той дзень, і калі б усе тыя людзі, якія з'явіліся на гэтай зямлі, дзякуючы мудрым жаночым рукам у роддоме, у нашых сённяшніх гарадскіх роддомах, да? І яны, гэтыя жанчыны, сталі багінямі хаця б на адзін дзень. Чаму б нашым маладым людзям не схадзіць да царквы і не паставіць свечку падзякі, свечку памяці тым, дзякуючы каму мы з'явіліся на гэтай зямлі? Мне думаецца, што было б велічна, было б прыгожа, было б статусна абсалютна правільна, і гэта быў бы, ну, калі хочацца, яшчэ адзін крок да ўзаема нашага павязвання, да нашай талочнасці, да нашай саборнасці. Скажыце, кай ласка, а чаго кепскага было б у тым, калі б вся моладзь у той дзень, пра які мы сказалі, або які мы выберам, да, прыйшла вечарам у храм, і мы заказалі, як у народзе кажуць, да, малітву, малебен у гонар гэтых людзей, во здравие гэтых людзей. Хай жывуць, хай радуюць і хай прымаюць на рукі штодня все новых і новых народжаных. Я хочу паўтарыць сваю думку. Мне хочется верыць, спадзявацца на тое, што хоць нешта фрагментарнае ў нашым жыцці адродзіцца, і яшчэ раз выказаць думку таго, што нічто, відаць, ні адзін рытуал, ні адна рытуальная практыка, якія я ведаю, якія існавалі ў асяроддзі беларускага народа, па сваёй велічнасці і духоўнасці не могуць параўнацца з тым рытуалам, пра які я толькі што расказаў. Мы рушым далей. Ёсць яшчэ некалькі вектараў, таксама вельмі важных і вельмі цікавых. Я сёння сказаў пра тое, што ў маім разуменні заўсёды кожнае свята, як у ланцужку, было звязана з папярэднім звёнкам і з наступным, якое будзе пасля этого. Чаму? Таму што палавіна рытуальных, так сказать, дзеянняў свята былі як бы момант падвядзення вынікаў таго, што было закладзена ў папярэднім свяце, а другая палавіна будзе закладваць перспектыву як да рэалізацыі нейкіх спадзяванняў да наступнага свята. Поэтому вот это, да, кожнае свята — это двулікі Янус, по-добраму двулікі, таму што ён з аднаго боку ведаў, што ўжо адбылося, но ён, так сказать, так пра сябе мудра усміхаўся, таму што ён ведаў тайну таго, а што будзе на месяц або на 40 дзён наперад. І вот давайте праз прызму вот этой двулікага Януса або гэтай двухвектарнай накіраванасці да розных полюсаў паглядзім яшчэ на адзін цікавы аспект Масленицы. У сувязі з гэтым мне трэба яшчэ раз звярнуцца да калядаў. Прыгожай, вельмі прыгожай часткай у паўночнай Беларусі святкавання калядаў былі ігрышчы моладзі, якія атрымалі назву «Жаніцьба цярэшкі», а паўтараюся, на Магілёўшчыне «Жаніцьба бахіркі». Цярэшка, церах. Ну, тут за гэтым стаяла, канешне, тая колодка, тая, так сказать, невялікая палка, за якой быў, так сказать, эратычны пачатак мужчынскі, які зноў-такі на пачатку зімовага мясаеда, да, вот, што называецца, праясняў сваё месца і гаварыў пра тое, што наперадзе будуць вяселлі. А раз вяселлі, значыць і прадаўжэнне роду. І тады наша ігрышча мы зноў-такі ўспрымаем як проста забаву, а на самай справе была глыбокая філасофская падаплёка, так сказать, падаснова ў гэтай ігрышча. Моладзь збіралася ў вясковай хаце, адной з самых вялікіх па памерах, ладзіла перамовы з гаспадарамі, бабай, дзедам, і там на працягу ўсяго вечара былі гасцяванні, былі гульні, у кантэксце якіх трэба было звесці маладых, хлопца і дзяўчыну.
Многія дарослыя людзі расказвалі мне пра тое, што гэта быў гульнёвы пачатак. Безумоўна, ў вёсцы, як і ва ўсім свеце, былі хлопец і дзяўчына, якія, у нечым падабаліся адзін аднаму. Былі знакі павагі, знакі ўвагі. Да? Яны былі розныя, і зачапіць за касу, і ўшчыпнуць, па-рознаму хлопцы ў маладыя гады выказваюць сваё, так сказаць, пачуванне глыбіннае. Калі не хапае слова, бо язык трохі чапляецца за зубы, тады хоць ушчыпну яе, і тым самым праяўлю, так сказаць, свае адносіны да гэтай дзяўчыны. Так от, хлопцы, як правіла, хлопцы выбіралі тую хату, зноў-такі з нейкімі пачастункамі прыходзілі да гэтай бабулі і дзеда і дамаўляліся, што там адбудзецца гулянне. Трэба было скруціць, то есть дзяўчаты і хлопцы сядуць у дзве шарэнгі да розных сценак, а дзед з бабай прыходзілі, і бабуля выцягвала некага з шарэнгі дзяўчат, дзед з шарэнгі хлопцаў, і называецца звесці. І яны браліся за рукі, і тады дзед з бабуляй тройчы іх перакручвалі, да, і гэтым самым называецца звялі маладых. Безумоўна, было всялякае. Дзядуля з бабуляй маглі выпадкова звесці тых, хто не вельмі хацеў, так сказаць, або не вельмі добра паглядаў на гэту дзяўчыну, ці хлопец быў трошачкі, так сказаць, не такі, як і хацелася б дзяўчыне. Тут было всялякае. І тым не менш, і хлопцы, і дзяўчаты ведалі, у каго будзе гэта, так сказаць, ігрышча праводзіцца. І поэтому все паціху адзін за адным бегалі да бабулі, бегалі да дзеда і прасілі: «Дзядуля ці бабуля Ганна, ты ж мяне глядзі з гэтым хлопцам звядзі». Урэшце рэшт, у дзеда, конечно, галава кругам могла пайсці, мог наблытаць, так сказать, телефона там ці гаджета нейкага напамінальніка не было, але все-таки люди ведалі адзін аднаго, з якой сям'і, все, поэтому стараліся зрабіць усё прыгожа. І казалі, што там да сёмух і да купальня маглі ты пары хадзіць, так сказать, зведзены, але на самой справе мне расказвалі пра тое, прычым не раз, што потым многія з іх сапраўды пажаніліся ў жыцці, пражылі па 50 гадоў, а было і другое. Бабуля ў Шацкім раёне расказвала: «Звялі мяне з хлопцам, і такі хлопец, і так мы добра, так сказать, пагулялі все». Але калі бацькам расказалі, то бацькі прынялі сваё і жорсткае рашэнне. «Не», сказалі яны, «ты замуж пойдзеш за другога». І уявіце сабе, 40 гадочкаў жанчына пражыла з другім хлопцам, нарадзіла 3 дзетак, да, все здавалася б нармалёва, але калі ёй уже было каля 70, і мы сядзелі з ёй позна вечарам, гаварылі, успаміналі пра рознае, і яна паціху пра сябе, так сказать, ад сябе выціснула, што называецца, боль, 40-гадовы боль душы. А я так хацела, каб побач са мной, і так далей. І глядзіце, звялі баба з дзедам гэтых хлопцаў, далей пайшлі мясаедныя вяселлі, да, заручаны пары, справілі вяселля. І тут масленіца. Скажыце, калі ласка, а вам не падаецца, што калі баба з дзедам звялі пары тым, каму працягваць род, яны тым самым выканалі свой апошні прыжыццёвы замысел, абавязак. Все. Сацыяльны статус іх пазначаны быў самым высокім, але так як і сонцам на купаллі адбываецца, памятаеце? Яно сёння, 18-го, дасягнула найвышэйшага росквіту, у зеніце знаходзіцца. Але праходзіць 3 дні, 25-го у нас на календары напісана -2 хвіліначкі. Хочаш ты ці не хочаш, сонца паварочвае да сваей сімвалічнай смерці. Для нас, землян, дзень пачынае карацець, поэтому мы гаварылі, свяціла памірае. Так і дзед з бабай. Все, звялі, злучылі, вызначылі перспектыву будучыні для маладых людзей, і на гэтым іх сацыяльная функцыя адыходзіць у нябыт. І таму вяртаемся да масленіцы. У кантэксце масленіцы было 2 дні. Значыць, яшчэ разочак, это было з аднаго боку у нядзелю пахавання бабы, і у чацвер было пахаванне дзеда. Што это такое? Я не буду падрабязна расказваць пра гэта, таму што гэтаму трэба зноў-такі прысвяціць асобную перадачу. У кожнай вёсцы, да, у адной з хат сабіраліся жанчыны. Як правіла, толькі жанчыны. І кожная несла з сабой нейкую хусцінку, такую ўжо састарэлую, нейкі кавалачак такой краму, тканіны і так далей. Нехта нёс 2 буракі, нехта нёс там, так сказать, эту качалку ад таго
праса, яким трэба было бялізну прасаваць і так далей, так далей. Што адбывалася? Людзі садзіліся ў адной хаце і прыходзілі быццам бы на памінкі, быццам бы на пахаванне. І тады рабілася такая ж самая труна, з саломы, рабілі пудзіла дзеда. 2 буракі і качалка, зразумела для чаго. Да? З аднаго боку, вот той эратычны пачатак, які сімвалізаваў, но ў гэтым пачатку эратычным уже няма жыцця. Все скончана функцыянальна. І поэтому бабы сядзелі, так называлі ў вёсцы, сядзелі як на сапраўдным пахаванні, як все одно памёр сапраўдны дзед. Яны галасілі, выконваліся галашэнні, моладзь, дзяўчаткі, асабліва маленькі, глядзелі трохі са здзіўленнем на бабуль, што здарылася і так далей. І потым гэту труну маленькую, конечно, так сказать, калыску, труну цягнулі по вуліцы вясковай. Жанчыны ішлі, галасілі, а дзяды выходзілі, яны ж ведалі таксама, што будзе адбывацца. І выходзілі і стаялі ціхенька, так сказать, усміхаліся і падтруньвалі, што называецца, над бабамі. І тут жа пераводзілася ў пласт сацыяльнае жыцця. Нехта там казаў: о, ну, на адну з жанчын, Ганна тут ідзе, плача. Ну, конечно, так сказать, даўно ж мужа не стала, так ужо ёсць па чым плакаць. То есть эмоцый зноў было за дужа шмат, і ўсё пераведзена было ў эратычна-сексуальны аспект. І все разумелі, но все разумелі адно. Толькі ў гэты дзень, і все, назаўтра свет перавернецца і стане зусім іншым, свята закончыцца, паводзіны стануць зусім іншыя. У святочны дзень карнавал, все віс вверх з нізам, мяняліся месцамі. Вы ведаеце, у заходняй Еўропе, да, у час карнавалаў што было? Цар станавіўся нізшым, да, а таго самага беднага чалавека садзілі на трон, і на працягу тыдня ён быў каралём. Но кароль не ведаў, што яго чакае наперадзе. Роўна праз тыдзень, калі час святочны завершыцца, галава таго, хто быў у самым нізе, а на працягу тыдня аказаўся ў самым версе, апынецца, акажацца пад гільяцінай і пакоціцца. Все, перыяд царствавання твайго завершаны. Ён аддаў жыццё за тое, што на працягу тыдня адчуваў сябе каралём, яму было ўсё дазволена. Вот так і тут, закончыўся. Роўна праз дзень зноў паўтараўся гэты ж самы рытуал, толькі ўжо збіраліся жанчыны, і ўжо выконваўся рытуал пахавання бабы. Зноў такі вялікія грудзі, тыя ж самыя буракі, так сказать, і гэтым самым вялікі жывот, гэтым самым хацелі толькі паказаць адно. Памятаць у каменных баб, якіх я шмат бачыў, так сказать, у музеях Украіны, вялікі абвіслы жывот, вялікія грудзі. Это не дзяўчына, это жанчына, якая нарадзіла шмат дзетак і таму аддала сваю прыгажосць каму? Тым, каго яна нарадзіла на гэты свет, і той, хто забраў гэту прыгажосць дзеля новага этапа жыцця. І вот эту бабулю, гэту бабу, так сказать, выконвалі рытуал пахавання. Што за ён? Эту, так сказать, труну невялічкую цягнулі за наваколіцу, а там было месца для гулянняў, была вялікая гурба снегу, і вот менавіта ў гэты снег, так сказать, будуць закопваць этого баба і дзеду. І там яны будуць знаходзіцца да таго часу, пакуль, так сказать, снег не растане, а потым, калі прыйдзе купалля, вы разумееце, што адбудзецца далей. У купальскім агні, так як тая гільяціна, да, зробіць сваю справу, так і тут купальскі агонь паставіць усё на свае месцы. Той агонь, зноў-такі, я думаю, што радыёслухачы ведаюць, што до прыходу хрысціянства на славянскіх сем'ях было не трупапалажэнне, як сёння, брат, а трупаспальванне. Поэтому і тут агонь, да, не аддаваў зямлі, а наадварот узносіў душу да нябёсу. Наступны вектор. Пятніца, незвычайны дзень. І да сённяшняга часу, як толькі ты кажаш слово «масленіца», то сярод моладзі дамініруе толькі адна ідэя, адна думка. І все адразу ўспамінаюць фразеологізм. Да, гэта спалучэнне слоў сапраўды стала устойлівым фразеологізмам. Ездзіць да цешчы на бліны. Ну, яшчэ разочак.
толькі што былі вяселлі мясаедныя, да? І, безумоўна, быў той момант, калі трэба было маладому зяцю разам з маладой жонкай паехаць да іх бацькоў, да яе бацькоў, і там зладзіць святочнае гасцяванне. Я ўжо гаварыў пра тое, што Масленица — это у значнай ступені карнавал, калі ўсё як бы пераварочвалася не зверхам і каштоўнасці мяняліся месцамі, але тое, што заўсёды было тайнай, тое, што было прыкрыта посцілкай, там занавескай, я маю на ўвазе тое, што ніжэй пояса, да, эратычны пачатак, сексуальныя адносіны, тут яно выплёсквалася наверх, но яно выплёсквалася вельмі дасціпна, вельмі пачціва, з павагай. Не было таго, што сёння можна бачыць з экрана нашага тэлевізара. Жанчына заўсёды была жанчынай, і яе статус нельга прыніжаць. І калі ты часам бачыш, што герой фільма хапае ту жанчыну там на кухні, памятаеце, так сказать, інтэрдзевачкай, што там адбываецца, брыдка глядзець на ўсё это. Брыдка, потому что у душы, у памяці застаюцца дзве рэчы ў параўнанні. Фрагмент вот этого фильма і нашы мужчынскія паводзіны, падчас 50-гадовага юбілея жанчыны. Дзе мы сапраўдныя, скажыце, там у кіно ці тут, калі ў рэстаране за святочным сталом са скуры вылозваемся і гаворым прыгожыя словы ў адрас жанчыны. Ці мы мужчыны сапраўды двурушныя, ці там трохрушныя і так далей. Дзе мы сапраўдныя? Вот про это хотелось бы, каб і ў фільмах, каб мы памяталі. Поэтому і ў кантэксце Масленицы было нешта падобнае, але з разуменнем свайго сацыяльнага статусу, з разуменнем прыгажосці і статусу сваёй сям'і, і перш за ўсё з разуменнем таго, што памяць у людзей не адшыбала. Масленица завершыцца, але вёска яшчэ будзе паўгода гаварыць пра тое, як і што адбывалася. І тады уявіць сабе, там, дзе будзе дапушчана нейкая, так сказать, важная памылка, зруйнуюць зямлёй. А там, дзе ўсё будзе прыстойна, высока, яно будзе заўсёды: да, вот это род, вот это сваякі, вот это сваты і так далей. І так і ездзяць да цешчы на бліны. Безумоўна, у кантэксце Масленицы на першым месцы былі бліны. Мы гаворым, што гэта сімвал сонца, мы гаворым, што бліны былі таксама як памінальная важная страва, тут сыходзілася ўсё. Але цяпер давайце паглядзім, якую ролю, якую функцыю выконваў блін у кантэксце Масленицы яшчэ адну. Маладую сям'ю маці садзіла за стол, пачыналася гаворка, а ў гэты час у печы адбывалася нешта незразумелае. Матуля прыносіла кавалак клінковага сыру, а сыр — это зноў той самы эратычны пачатак, мужчынскі пачатак, масла — это жаночы пачатак, і у выніку, паглядзіце, матулька растапіла масла, падыходзіла ціхенька, і не тое, што з нецелкі. Малады зяць ведаў, што з ім будуць рабіць, і маці брала лыжку, і некалькі лыжак растопленага масла вылівала на галаву зяця. А потым у блін укладвала сыр, палівала маслам. Да, я думаю, што ўсё усім зразумела, пра што тут гаварылася. Ніводнага слова не было сказано, але ўсе разумелі. Гэта нішто іншае, як сімволіка першай шлюбнай ночы. І тады матулька гаварыла толькі адно: зяцёк даражэнькі, змаслі маёй дачушцы сына, або па-другому змаслі мне ўнука. І ўсе разумелі. І пра гэта ніхто не гаварыў лішняе слова, потому што ўсе ведалі, што і як адбываецца, і ўсе разумелі, што за гэтым стаіць. Вот вам, калі ласка. А цяпер хацелася б паглядзець на сённяшніх маладых зяцёў і узгадаць, ці многім з ім пашчасціла мець такую цешчу і трапіць пад такі, так сказаць, або ў кантэкст такога рытуала. Безумоўна, другая частка, як бы такім люстэркавым адбіткам, быў другі дзень, калі было залоўкіны пасядзелкі, да? І трэба было наадварот, ездзілі, так сказаць, прыязджаў бок ужо нявесты, прыязджалі, так сказаць, да бацькоў яго, і там
ладзілася такое ж самае сталаванне. Сацыяльны аспект, аспект працягвання роду быў важным, але не адзіным. І ён праламляўся яшчэ, так сказаць, у розных адносінах. І яшчэ трэба пра адзін рытуал сказаць, для таго, каб, што называецца, ўжо паставіць велізарную кропку у гэтых міжасабовых і сямейных маладзёвых адносінах. Вельмі часта слова «масленіца» асацыюецца з катаннямі з ледзяных гор. Асабліва моцна эта традыцыя была прадстаўлена ў Расіі. Ад Калінінграда мы, так сказать, займаліся спецыяльным вывучэннем этого пытання і да Хабаровска. Вся Россия, асабліва цэнтральная, вот тут, где Курск, скажем, там, Тула, Рязань, вот эта частка, там просто, там Масленица была трошки іншая по эмоциональным, там это разгул, так сказать, да, широкая росі, там это все неслося, что называется, от города до города. У нас она была больш сціплая, вясковая, і, калі хочется, не было такого выплеску эмоцый. Тут была своя філасофія. Філасофія, у цэнтры якой стаяла прадаўжэнне роду і каштоўнасці сям'і. Але моладзь таксама была задзейнічана. І так, на самом пачатку Масленицы, холодные дни, и поэтому привозили у бочках, у катках воду, заливали горки, собирали снег, все. И потом трэба было на гэтую горку у апошні дзень паставіць саламянае масленічнае пудзіла, чучела, якое трэба будзе спаліць, пра гэта трошкі пазней. Але перад тым, як спальваць, будуць на працягу некалькіх дзён катанні моладзі з гор. Давайте паглядзім. Да, мы дзецьмі каталіся, так сказать, на беразе рэчкі з гары і так далей. 1-2 гуртам збярэмся. Это одно катанне. А там яно мела зусім іншы характар. Калі сямейная маладая пара, яшчэ раз толькі што ў мясаед, якія, так сказать, узялі шлюб, яны усцягвалі наверх сані, садзіўся хлопец на этой сані, а дзяўчына садзілася ва влонне так этому хлопцу, так сказать, да, на яго, і вот яны парай скатваліся, так сказать, уніз. І цяпер паглядзіце, што навукоўцы кажуць, што за гэтым стаяла зноў-такі глыбінная сімволіка. Мы з вами ведаем, што прырода і сям'я – это два ўзаемазвязаныя сасуды, адно перацякала другое. І тады пагляньце, на Вялікдзень, мы пра гэта будзем гаварыць у свой час, яечкі качалі па латачку, і тое яйка, сімвал жыцця, якое дакраналася да зямлі, было зноў-такі нічым іншым, як актам зачацця семя, каб уражай Нового года зачынаўся. Так і тут моладзь, у якіх ужо была першая шлюбная ноч, яны каталіся з гары і, так сказать, дакраналіся да зямлі, і гэтым самым патэнцыю дзета нараджэння нового жыцця адрасавалі, перадрасоўвалі зямлі. Але ў гэтых катаннях быў яшчэ адзін вельмі цікавы аспект. Калі хочаце, лёсавызначальны. Калі хочаце, тут, вот на гэтай пляцоўцы, раскрывалася ў нейкай ступені кніга лёсу, кніга року, якая прадракала, якая раскрывала свае тайны. Якія? Паглядзіце. Одна пара, другая пара, третья. Люди былі на іх вяселлях, жадалі добрыя словы. І все здавалася пад нолькаю, все пад капірку, або як выведзена з прынтера. І тым не менш, моладзь каталася з гары, а тут прысутнічалі і іх аднагодкі, і іх аднавяскоўцы старэйшага лёсу, і ўсе ціхенька назіралі. Ведала моладзь пра гэта ці не ведала? Сказаць цяжка. Ведалі старэйшыя? Да. Глядзіце, мелася на ўвазе, што чыя пара далей заедзе з гэтай гары, а гара была адна, санкі адны, што называецца, у неках па масе розныя маглі быць, але чыя пара заедзе далей, у таго будзе даўжэйшае сумеснае жыццё. Бачыце, куды кніга року, так сказаць, была скіравана. А нехта перакуліцца на санках з'язджаючы. Свая доля, свой лёс, свая кніга року. А за гэтымі гуляннямі было і другое яшчэ, так сказаць, пра гэта трошкі зноў пазней, але акрамя таго, што
якім доўгім будзе лёс сумеснай гэтай пары. Было яшчэ і другое. Это было прадказанне будучага ўраджаю. Чыя пара далей заедзе, у таго вышэйшым будзе лён. А што такое вышэйшым будзе лён? Значыць, даўжэйшай будзе нітка, значыць, прыгажэйшым будзе вытканая посцілка, або, так сказать, касцюм, да, строй жанчыны, адзенне і так далей. То есть все тое, што з гэтага лёну будзе зроблена. Вот вам і калі ласка. З аднаго боку, да, карнавал, гасцявання, а з другого боку стаять такія сакральныя, такія сакраментальныя рэчы, пра якія сёння, на вялікі жаль, мы не гаворым у сродках масавай інфармацыі і не вучым нашу сучасную моладзь. Яшчэ адзін важны аспект. Мы гаворым пра тое, што судакрананне маладых з зямлёю это ёсць нішто іншае, як абуджэнне, далёкі сігнал абуджэння, так сказать, які потым канчаткова разбудзіць святы Юры Ягора, які на белым кані спусціцца з нябёсаў і адамкне зямельку. Але гэта будзе пазней і адамкне, а момант абуджэння, ён быў якраз на Масленіцу. І таму ў чацвер на масленічным тыдні, ужо, так сказать, дарослыя мужчыны аб'язджалі маладых коней. Першы раз іх запрагалі, і зноў коні, так сказать, як і маладыя хлопцы, мелі свой характар. Нехта, так сказать, спакойна, недзе з невялікімі эмоцыямі запрагуць, пасодзяць, паедуць. Тыя коні, якія праяўлялі свой характар, хлопцы з імі таксама праяўлялі свой характар. Загадзя побач было падрыхтавана, так сказать, это яшчэ з восені рабіла, там 10-15 мяхоў з пяском, і тады бачылі, што конь гарцуе, танцуе, так сказать, яго не хочаце это. Тады просто рабілі мужыкі, да? Гэтыя мяшкі з пяском на воз, у сані, і, так сказать, пасярод поля, пакуль цябе духу хопіць. Нёс, запыхаўся, дзе ж ты ўцалік, так сказать, па снезе далёка. Все, прыходзілі, так сказать, хлопцы бралі яго за павадкі, все, з гэтага моманту ён станавіўся рахманым і разумеў, што все, далей доля будзе зусім іншая. Чацвер на масленічным тыдні звычайна называўся Дзень Вялеса, воласа, богаахоўніка хатняй жывёлы, валасаты, валахаты, да? І все тое, што з хатняй жывёлай звязана, было таксама валахатым і валасатым. Поэтому, бачыце, вот тут тое, што потым будзе скіравана ўжо на земляробчы культ, да? На земляробчыя справы. І оно зноў усё завязалася тут. Не толькі сярод людзей, але сярод, што называецца, прыроды і бліжэйшага навакольнага асяроддзя. Вот гэтыя коні аб'езджаныя, да, назаўтра станавіліся зноў аб'ектам гулянняў. Ужо, так сказать, моладзь запрагала, садзіліся, і на Магілёўшчыне называлася рысталішча. Хто далей з моладзі заедзе, чый конь паперадзе памчыць, і зноў было прадказанне таго ж, як будзе складвацца той лёс пары, якая сядзіць на гэтым возе, і якім будзе лён даўгінец, то есть хто далей заедзе, у таго даўжэйшым і будзе лён. І нарэшце, думаю, што трэба сказаць пра апошні дзень Масленицы. Это нядзеля. Это фантастычна цікавы дзень. І цяпер паглядзіце, у чацвер людзі рабілі, моладзь, як правіла, рабілі масленічнае чучела, выносілі, ставілі на самае высокае месца, то есть на той пагорак, з якога будуць катацца на санках, і ставілі на пагорак, як вы думаеце, чаму? Бліжэй да сонца. І тады ў нядзелю, калі закончыцца ўжо ўсе гулянні, ўжо пачнецца недзе-недзе сонейка садзіцца, так сказать, на гарызонт, і гэта масленічнае чучела будзе спалена. А цяпер давайте узгадаем яшчэ одно свята. Зусім іншая кропка адліку часу. Купалля. Папараць-кветка, вогнішча, тое ж самае. І тады немногія ведаюць, моладзь парамі хадзіла шукаць папараць-кветку. І толькі адной пары пашанцуе, знойдуць яны эту папараць-кветку, але гаварыць пра тое, што яны яе знайшлі, было катэгарычна нельга. І тады хлопец браў лязо ножа, вялікі палец, паглядзіце, так сказать, зона Венеры, і ён разразаў тут гэты, так сказать, даланю сабе, і туды, у гэты разрэз, укладаў гэту папараць-кветку. Прыціскалі, хадзілі, так сказать, да, яно зажывала,
і заставалася папараць-кветка там. І на працягу года гэты чалавек спасцігаў мову птушак, звяроў, раслін, дрэў. Ён быў яснабачвідзячым, так сказаць, ён разумеў усё, чаго не разумеюць другія. Але гэты дар даваўся толькі на 1 год. І тады прыходзіла Масленіца. І тады трэба было падпаліць саламянае чучела, і трэба было развітацца з зімой. Наперадзе вясна. Як вы думаеце, хто будзе падпальваць вогнішча масленічнае? Хто? Канешне ж, нікому нічого не кажучы, на пярэдні план выходзіў той хлопец і падпаліў гэта саламянае чучела, быццам бы аддаваў тое сонцу, выпускаў яго назад, каб цяпер тое, што будзе спалена, імчала да сонца і прасіла яго хутчэй набіраць сваю моц. Вы бачыце, якая цыклічнасць, якая ўзаемасувязь, якая глыбінная повязь паміж гэтымі святамі, не толькі паміж 3, як я гаварыў, але яшчэ і больш шырокая. Ну, ланцужок, ён жа ёсць і ланцужок. Я заўсёды кажу, ровер, веласіпед паедзе толькі тады, калі ланцуг увесь у зборы. Згарэла вогнішча, і все прысутныя бралі па жменьцы, так сказать, таго попелу, недагарэлага жыта, маецца на ўвазе саломы, і кожны нёс на сваю сядзібу, на той участак, на палетак, дзе будзе жыта, дзе будуць гуркі, буракі і так далей, каб тое, што засталося з рытуальнага вогнішча, пачало выконваць прадуцыравальны характар і дало уражай у новым годзе гэтай сям'і. Людзі разышліся па сваіх хатах, але на гэтым не ўсё скончана. Іх чакала наведванне храма. Чаму? Таму што наперадзе Вялікі пост і самае вялікае свята года. І тады трэба было ачысціцца перад тым, як выйсці на Вялікі пост. І тады ў храме пры ўсім натоўпе выходзіў святар, таму і гаварыў: даруйце мяне за тое, калі што не так. А ўсе прысутныя в 1 голас казалі: Бог даруе. І тады тыя з членаў сям'і, часцей за ўсё то бацька або маці, якія былі ў храме, хуценька ляцелі дадому. І дома адбывалася фактычна тое, што толькі што было ў храме. Вот это мяне заўсёды ўсцешвае, і хочацца, каб гэты рытуал таксама заняў важнае месца ў нашай сям'і. Бацька, глава сям'і, садзіўся ў чырвоным куце на лаву, а як на вяселлі перад маладымі, так і тут у шарэнгу станавілася вся сям'я. І пачынаючы ад жонкі, і далей сыны, дачкі, так сказать, ачушкі і так далей, і все: тата, даруй за кепскае слово, даруй за дурныя эмоцыі, даруй маю за неўнаважна, і так далей, і так далей. То есть за любое, што было, з пункту гледжання бацькі, не так, як этого патрабуе традыцыя. А затым зноў усё мянялася месцамі. Сям'я садзілася ў чырвоны кут, бацька, глава сям'і, выходзіў на сярэдзіну хаты, станавіўся на калені перад сям'ёй і прасіў прабачэння персанальна ў кожнага, пачынаючы са сваёй жонкі. Велізарны глыбінны тэкст, калі хочацца культуралагічны, велізарны шыфр рода і сям'і закладзены ў гэтым рытуале. І вот пасля такога прабачэння, пасля такога агульнасямейнага ачышчэння сям'я выходзіла на Вялікі пост і на сустрэчу той Пасхі, таго Вялікадня, які будзе праз 7 тыдняў. Шыкоўна. Ну і нарэшце, самае апошняе. Не хапае адной кропелькі цікавай, аднаго нюансу. Мясаед. Мяса есці. Заканчваўся гэты перыяд. Затым прыходзіў мясапуст, это масленіца. І даруйце за такое слово, абжорства заканчвалася. Гасцяванні заціхалі. І таму ў панядзелак раніцай у гэтай сям'і адбываўся не вельмі цікавы, незвычайны рытуал. Панядзелак атрымаў назву «Шыльны панядзелак». Я думаю, што за гэтымі словамі все абсалютна зразумела.
бралі шыла, то есть вялікую іголку, якімі валенкі ці боты шылі, так сказать. І кожны павінен быў пачысціць паміж зубоў, так сказать, свой рот, каб, не дай Бог, не засталося кавалачка мяса на вялікі пост. Поэтому, бачыце, духовнае як бы ачышчэнне адбылося ўчора вечарам, а тут прыходзіла фізічнае ачышчэнне. І вот у такім стане, да, вот у такой ачышчанасці людзі, паводзіны іх зусім мяняліся на іншыя, і людзі адпраўляліся сустракаць вялікі пост і самае вялікае свята, Вялікдзень. На гэтым наша сустрэча завершана. Всего вам найлепшага, да наступнай сустрэчы.